Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння мы рады вітаць прыгажунь дзяўчатак, дзве дзявочыя каманды. Слова вам, Вераніка. Наша команда называется «Студентки», потому что Евгения уже отвучилась, Ксения яшчэ толькі вучыцца, а я вось толькі буду вучыцца. Вераніка, скажите, калі ласка, з якой мэтай вы прыйшлі да нас на гульню? Мы прыйшлі паказаць прыгожую гульню і выказаць павагу да роднай мовы. Дзякуй вам, Вераніка. Ну і вядома, слова капітану Тацяне, калі ласка. Наша каманда мае назву «Сяброўкі». Мы прадстаўнікі розных прафесій. Марына – інжынер, Анастасія – прадавец, а я ўрач. Але ўсіх нас аб'ядноўвае любоў да інтэлектуальных гульняў, любоў да роднай мовы і сяброўства. Ну што ж, дзяўчаткі, шаноўныя, і камандзе студэнткі, і камандзе сяброўкі, я, вядома, жадаю перамогі. Шаноўныя, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Дзень добры. Рада вітаць вас у студыі, шаноўныя нашы гульцы, удзельнікі чарговай гульні віктарыны. Прывітанне і вам, паважаныя тэлегледачы, аматары матчынай мовы. Прывітанне ўсім, хто знайшоў трохі часу, каб пабыць з намі разам. Зычу вам удачы, трапных адказаў, цудоўнага настрою. Няхай роднае слова гучыць адмыслова. Дзякуй вялікі, мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем, гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. 5 секунд на роздум у гульцоў і падказка, схема слова і адна, зрэдку дзве літары ў ёй. Паважаныя удзельнікі, адкажце правільна, пачуеце вось такі сігнал. Няправільны адказ будзе пазначаны вось гэтак. Каманда, што адкажа правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Націскаць на кнопку можна толькі пасля пытання вядучага. Шаноўныя капітаны, руку на кнопку. Такім чынам прыгадваем, што гэта. І першая была Вераніка, капітан каманды студэнткі. Мы ведаем. Калі ласка, Вераніка, хто адкажа? Мабыць, Ксения? Каманда студэнткі ведае, што гэта прыслоўе. І гэта правільны адказ. Малайцы! Увага, наступны слайд. І першай была Тацяна, каманда сяброўкі. Танечка, хто адкажа? На гэта пытанне адкажа Анастасія. Каманда сяброўкі ведае, што гэта жняя. Малайчына! Увага, увага, капітаны! Хутка, наступны слайд. І першая была зноў Таня. Таня, хто адкажа? На гэта пытанне адкажа Марына. Мы лічым, што гэта слуп. Апладысменты. Увага, наступны слайд. І зноў Тацяна, зноў Танечка. Нічога страшнага, Вераніка. На гэтае пытанне я дам адказ сама. Наша каманда лічыць, што гэта анёл. Малайчына! Выдатна, выдатна! У наступным заданні малюнка вы не ўбачыце, але літары будуць перад вамі. Паставьте іх у належным парадку і назовіце слова. За правільны адказ 2 балы, а вось возьмеце падказку, заробіце толькі 1. Каманды адказваюць па чарзе. Калі ласка, літары для цудоўнай каманды студэнткі. Можна адказваць? Вядома, Вераніка, вы ўжо падрыхтаваліся? Так. Хто гэта зробіць? Гэта зраблю я. Калі ласка. Гэта чабор. І гэта правільны адказ. Малайчына.
Цяпер літары для каманды сяброўкі. Мы маем адказ на гэтае пытанне. Хто адкажа? Адкажа Анастасія. Наша каманда лічыць, што гэта сябар. Выключна. Малайчына. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 4 і 8 на карысць сябровак. Гэта толькі пачатак. Ну а зараз пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны гульцы будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Удзельнік адной каманды будзе супрацьстаяць удзельніку другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Першымі за перамогу паспрачаюцца Марына і Ксенія. У вас будзе 5 секунд і не будзе, на жаль, дапамогі каманды. Дзяўчаткі, руку на кнопку. Пришло время возвращаться обратно. І першая была Ксенія, малайчынка. Прыйшоў час вяртацца назад. Малайчынка, апладысменты. Выключна. Мы не сумняваемся, Марына, што вы таксама ведалі правільны адказ. Ведалі ж, малайчынка. Ну што, шановные капитаны, Таня и Вероника. На самом деле не все так сложно. Вероника была первая. Калі ласка, Вероника. Насамрэч не ўсё так складана. Вы маеце рацыю, малайчына. Вось так вытрымліваюць час нашы рэдактары. Гэта для інтрыгі нейкай у перадачы. Это таксама трэба. Анастасія і Женечка, руку на кнопку, ваш сказ. У самых ног увидели маленького щенка. Першая была Настя. У самых ног пабачылі маленькага шчаня. Настя, ёсць маленькія недакладнасці. А вось паглядзім, ці выправіць іх Женя без падказак, Жень. У самых ног убачылі маленькае шчаня. Амаль што. Дзяўчаты, вось правільна гэты сказ перакласці можна так. Ля самых ног убачылі маленькае шчаня, ці шчанё, ці нават шчанюка. Тады маленькага шчанюка. Зразумелі? Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, размінка прайшла даволі паспяхова. Гульня набірае ход і пакуль усё добра. Сказы сёння, здаецца, простенькія, але з разыначкамі. На самой справе не ўсё так і складана. Дарэчы, цяпер замест слова злучэння на самой справе можна часта пачуць слова насамрэч. Карыстайцеся на здароўе. А назвы маладых істот ужываюцца з канчаткамі «е» або «ё». Ля ног круцілася кацяня, ваўчаня, сланяня, шчаня. Шчанё, можна сказаць, і шчанюк. Будзе правільна. Зычу поспеху далей, пачувайцеся смялей. Як заўсёды, шчыра дзякуем вам, шановны Святаслаў, за карысную інфармацыю і падводзім вынік гульні ў пераклад. 8-8, пакуль нічыя. І мы пераходзім да наступнага этапу. Тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс слоў рэдкаўжывальных і не толькі. З 3 варыянтаў, якія прапануюць нашы памочнікі, вы мусіце выбраць правільны. Зробіце гэта, залічце на рахунак каманды 3 балы. Не атрымаецца, свой варыянт адказу паспрабуе даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Аднак у нас такіх няма. 8-8. На гэты момант лік гульні. І я прапаную, Тацяна, менавіта вашай камандзе сяброўкі зноў пачаць гульню, таму што у першым конкурсе пачынала Вераніка са студэнткамі, так? Згодны каманды? Так. Згодны. Такім чынам, шановныя сяброўкі, першае слова вам. Слова «грэбля». Што яно абазначае?
Грэбля – гэта насыпная дарога цераз балота. Верхні край, вяршыня чаго-небудзь. Адсутнасць павагі, разумення. Танечка, я не ведаю, ці ёсць у вас адказ, наколькі вы ў ім упэўнены, аднак версія у вас мусіць быць, правільна? Скажыце, калі ласка, хто адкажа? На гэтае пытанне адкажа Марына. Мы лічым, што грэбля – гэта насыпная дарога цераз балота. Выключна малайчына. 3 балы ў вашу скарбонку. Шановныя студэнткі, слова ваша. Локшына. Локшына – гэта месца на печы для ляжання і ацяплення. Страва у выглядзе тонкіх палосак цеста. Нізкае месца ў горнай мясцовасці. Вераніка, прыдумалі. Хто дасць адказ? Мы лічым, што гэта нізкае месца ў горнай мясцовасці. На жаль, локшына – гэта нешта іншае. Паглядзім, ці падхопяць дзяўчаткі, сяброўкі. Адказ на гэтае пытанне дам я. Наша каманда лічыць, што гэта локшына, гэта месца на печы для ляжання і ацяплення. Шкада, дзяўчаткі, так і не знайшлі мы правільнага адказу. Локшына – гэта страва у выглядзе тонкіх палосак цеста. Цяпер вы гэта ведаеце. Наступнае слова, і гэта прыметнік для каманды сяброўкі. Які? Прыкры. Прыкры – гэта цвёрды і паслядоўны. Непрыемны, брыдкі. Жаласлівы, няшчасны. Дзяўчаткі думалі і, пэўна, адстаялі нейкую версію. Хто адказвае, Таня? На гэта пытанне адкажа Анастасія. Мы лічым, што прыкры – гэта жаласлівы і няшчасны. Шкада. Аднак неправільны адказ папаўся. Ну, нічога страшнага. Дзяўчаткі, калі ласка, студэнткі, Вераніка, хто прапануе? Ну вось, мабыць, Жэня. Женечка, слухаем вас. Наша каманда лічыць, што прыкры – гэта непрыемны брыдкі. Удалося падхапіць 2 балы, вы малайцы, вельмі добра. Ну, а цяпер вам жа таксама прыметнік для тлумачэння. Борзды, які гэта? Борзды – гэта хуткі, жвавы. Бесцырымонны, нахабны. Нягладкі, крывы. Пяць секунд прайшлі. Хто адкажа? Я адкажу. Мы лічым, што борзды – гэта нягладкі і крывы. Шкада, дзяўчаткі, шкада. Не растлумачылі, пакуль мы прыметнік борзды. Таня, трэба прымаць рашэнне, хто адкажа. На гэтае пытанне адкажа Марына. Борзды – гэта бесцырымонны, нахабны. Аказваецца, дзяўчаты, борзды можа быць і чалавек, і вочы могуць быць борздымі, і крокі таксама могуць быць борздымі, таму што борзды – гэта хуткі, жвавы. Цяпер вы гэта ведаеце. Дзякуй вам. Наступнае заданне для каманды сяброўкі. Пантофлі. Што гэта? Пантофлі – гэта прыстасаванне для падымання суднаў. Невялікія дзверы ў варотах. Дамашнія туфлі без заднікаў. Даволі жвавая каманда сяброўкі, пэўна, ўжо мае нейкую версію. Зараз мы даведаемся, хто адкажа. Танечка. На гэтае пытанне адкажа Анастасія. Насця, слухаем вас уважліва. Мы лічым, пантофлі – гэта дамашнія туфлі без заднікаў. Гэта правільны адказ. Малайцы. Ну што ж, апошняе слова у гэтым конкурсе. І яно ваша, шановныя студэнткі. Слова брук. Брук – гэта гімнастычная прылада. Укладзеная каменем частка вуліцы. Прадмет чатырохграннай формы. Вераніка, ці ёсць у вас версія? Так. Хто яе нам прапануе? Ксенія. Брук – гэта укладзеная каменем частка вуліцы. А
Айда, студэнткі, ці даводзілася вам хадзіць па бруку? Так. Даводзілася, добра, дзякуй вам вялікі. На рахунку каманды студэнткі 13 ачкоў, а каманда сяброўкі выйшла ў лідараў яе 14 балаў. Мы пераходзім да наступнага этапу, ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Усяго на 1 бал меней у вас, Вераніка. Таму зараз з 6 канвертаў ваша права выбіраць 1. Мы выбираем 5. 5 канверт ваш, дзяўчаты, зараз ён адкрыецца, і Вераніка зачытае ў голас, што ў ім. На славу. Знаёмы выраз? Так. Знаёмы, запомніце яго. Шаноўная Танечка, толькі 5 канвертаў засталося, любы, акрамя 5-га. Конверт нумар 1, калі ласка. Без головы. Без галавы, і таксама дзяўчатам знаёмы выраз. Шаноўныя капітаны, запішыце вашы выразы і паслухайце, што трэба зрабіць. Праз 30 секунд вы мне мусіце даць 3 адказы. У першым гэта тлумачэнне вашага выразу. У другім адказе гэта сказ з вашым выразам, які вы склалі. І ў трэцім адказе гэта падабраны сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовы. Гэта значыць фразеалагічны выраз з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Працуйце. Дзяўчаткі выканалі заданне, і цяпер мы паслухаем каманду студэнткі. Вераніка, які выраз у вас быў? У нас быў выраз на славу. Гэты выраз азначае добра, выдатна. Вельмі добра, праўда? Дарэчы, гэты выраз мае 2 значэнні. Вельмі добра і вельмі добры. Разумееце? І на чалавека можна сказаць, і на справу можна сказаць, што ўсё на славу. Дзякуй вам, гэта ўжо вашы 3 балы. Ксюша, працягвайце, калі ласка, сказ. Наша каманда папрацавала на славу. Цудоўны прыклад. Коротка і зразумела. Апладысменты, коль на славу вы папрацавалі. Добра. І ўрэшце Женя, сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовы. Калі ласка. Мы падабралі адпаведнікі з рускай мовы. Это любо-дорого, либо 5 с плюсом. Айда, малайчына, яшчэ 3 балы, апладысменты, выдатна. Сапраўды, расіяне скажуць, на 5 з плюсам, пальчики абліжыш, а беларусы, будь здароў, дзякуй Богу. Дзякуй вам вялікі, 9 балаў у гэтым конкурсе зарабіла цудоўная каманда студэнткі. Малайцы, дзяўчаты. Ну а цяпер паслухаем сябровак. Хто пачынае, Танечка? Пачну я. Калі ласка. У нас быў фразеалагізм без головы. Мы лічым, што сэнс гэтага фразеалагізму у том, што чалавек недалёкі ці глупы. Недалёкі, дурнаваты, тупаваты ці проста няўважлівы. Сапраўды гэта так. 3 балы ўжо вашы. Марына, працягвайце сказ. Мой сябар быў без головы, таму дрэнна вучыўся. Дзякуй. Ну, сказ залічаны. Яшчэ 3 балы вашы. І ўрэшце Насця, сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовы. Беларускі сінонім пень асінавы. Абсалютна дакладна. Залічана. Яшчэ 3 балы вашы. Малайцы. Беларусы яшчэ скажуць, без клёпкі ў галаве. Куст ольховы, а расіяне без царя в голове, и голова
Садовая. Вось так, дзяўчаты, дзякуй вам за вашы адказы. Пакуль рэдактары падлічаць агульны лік, мы паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Ну што ж, шаноўныя гульцы, справіліся з чарговым заданнем, калі мовіць адным з вашых выразаў на славу. Гэта значыць вельмі добра, годна. Успомніліся тут і радкі з новай зямлі Якуба Коласа. Прыйшлося дзядзьку весці справу і папацець такі на славу. Але ж галоўнае вынік, а ён у вас добры. А выраз без галавы часцей ужываецца ў дачыненні да чалавека неразумнага, які здольны на недарэчныя ўчынкі. Але што і не пра нас, але затое сінонімы тут якія: конь Божы, куст ольховы, пень асінавы, галава яловая, галава курыная, галава і два вухі, мех з саломай і шмат-шмат іншых. Хацеў нават сказаць: карыстайцеся на здароўечка, але перадумаў: хай лепей не трапляюцца вам такія, а толькі разумнічкі. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. Шчыры дзякуй, шаноўны Святаслаў. На рахунку каманд 22 і 23 балы. Наперадзе каманда сяброўкі. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Пачынае каманда, што набрала пакуль меншую колькасць балаў. Гэта каманда студэнткі, дзяўчаткі. Усё у вас будзе добра. Ваша музычнае заданне. Калі шчасце атуліць, ці заціхну в журбе, я заўсёды, матуля, вспамінаю цябе і нясу як закляцце перад Богом віну, што цябе, моя маці, я пакінуў адну. Ты мне родная самая, по душы па крыві. Ты жыві, моя мама. Ты заўсёды жыві, мабыць. Малайчына, Вераніка, малайчына, доўга-доўга жыві. Сэнс перададзены, залічана. Песня «Матуля». Музыка Зміцера Вайцюшкевіча, ну а слова напісаў Геннадзь Бураўкін. Выконваў Зміцер Вайцюшкевіч. Ну а цяпер музычнае заданне для цудоўнай каманды сяброўкі. Дзяўчаты, увага на экран. Ад родных ніў, ад роднай хаты, у панскі двор дзеля красы. Яны бяздольныя, узяты. Ткаць залатыя паясы. Малайчына, Марына, выключна. Апладысменты, вядома. Гучала песня «Слуцкія ткачыхі». Музыка Уладзіміра Мулявіна, словы Максіма Богдановича. Ну а выконваў Георгій Калдун. Малайцы, пакуль без памылак. Дзяўчаткі, шаноўныя мае студэнткі, для вас паэтычнае заданне. Дык чаруй жа людзей паміж моваў другіх і гучы вечна ярка і нова. Мова продкаў маіх і нашчадкаў маіх. Беларуская родная мова. Апладысменты менавіта капітану і ўсёй камандзе студэнткі. Малайцы. Верш «Мой народ». А напісаў гэты верш Алесь Ставер. Ну а цяпер паглядзім, ці справіцца з такой жа лёгкасцю вельмі добрая, цудоўная каманда сяброўкі. Магчыма, гэта і не нова, што слова зерне на сяўбе. А хто не любіць роднай мовы, Танечка, я бачыла, што у вас тут і спрэчкі былі, і мне здавалася, што нават і дапамога вам патрэбна. Ну, які атрымаўся вынік? Калі ласка, хто адкажа? Адкажу я, а хто не любіць роднай мовы, той любіць толькі самого сябе. Танечка, ну амаль што правільна, невялікія недакладнасці, па-першае, самога, і, скажам так, тут, некаторыя іншыя словы ўжыты. А можа, гэтая каманда мне дапаможа? Я адкажу. Калі ласка?
Той любіць толькі сам сябе. Вось, гэты варыянт, Ксюшын, ён больш дакладны. Дзяўчаты, я прапаную з дазволу і падказкі нашага эксперта даць вам 3 балы, а вось камандзе студэнткі за дапамогу налічыць яшчэ 1. Дзяўчаты, згодны? А вы, каманда студэнткі, згодны? Так, конечно. Згодны. Дзякуй, Святаслаў Геннадзевіч. Шаноўныя дзяўчаты, гэта быў верш «Магчыма, гэта і не нова», аўтар гэтага верша Сяргей Грахоўскі. Тэлегульня завяршаецца. Сёння у нас нічыя. 29 на 29 балаў. Хай у вас, паважаныя ўдзельніцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.